Гэта я нахімічыла. І сёння мы будзем рабіць нашу асабістую бурбалку. З вось гэтай цягучай макерыі, якая завецца ньютонаўская вадкасць. Ну што, пачнем рабіць цягучку? Нас патрэбіцца вадкі крухмал. А дакладней нам патрэбен не сам вадкі крухмал, а тетрабарат натрыя. Таму што менавіта ён будзе ўдзельнічаць у выпрацоўцы нашай цягучкі. Нас патрэбіцца мерны такі кубачак, лыжка для перамешвання, багата клея, звычайныя мыльныя бурбалкі, фарба чырвоная і міса. Пачнем мы з тэорыі. Тэорыя такая, што для таго, каб зрабіць цягучку, нам трэба зрабіць палімер са скрыжаваннямі стужак. Значыць, у якасці палімера у нас будзе клей. Клей ПВА. Палімер – гэта шмат частак, паўтараючыхся частак у складзе адной доўгай малекулы. Калі вы чуеце слова «палімер», адразу уяўляеце макарону. І ў нашым выпадку сёння мы будзем рабіць не проста макарону, а зліпшуюся макарону, тую, якую звычайна прабуюць пазбегнуць. Значыць, у якасці макароны будзе палімер ПВА – клей, а ў якасці злучнікоў гэтай макароны будзе той самы тетрабарат натрыя. Тетрабарат натрыя сустракаецца не толькі ў вадкім крухмале, ён сустракаецца шмат у якіх сродках для мыцця адзення, напрыклад, ён сустракаецца як прэзерватыў. Для захавання лінз кантактных, шмат для якіх сродкаў і знайсці той, які дасяжны на вашай тэрыторыі, на вашай лакацыі, дзе ёсць тетрабарат натрыя. Адразу скажу, рэцэпт пакіну ў апісанні. Як рабіць такую бурбалку? Я буду ліць. Давай. Тут у нас 266 мл або 9 вадкіх унцый. Нам патрэбіцца, я думаю, 16. То бок я два возьму вось гэтых. Думаю, гэтага дастаткова. Далей. Нам трэба ўсё гэта перамяшаць. А зараз дадамо трошкі фарбы. Оп. Дастаткова. Зараз я буду мяшаць. Добра. Дадамо ось такога крухмальчыка. Колькі лыжачак? Давай 10 далі. Лічы. Один. Два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восім, дев'ять. Достатково. Усе, скончи. Зараз я буду мішати. Давай. Тільки не розлій. А я буду мішати. Зараз ми додали у наш полімер барат, який буде злучати тушки нашої макарони, наших полімерів. Ми вже одразу зауважаємо, як більш такий твердий робиться наш клей, дякуючи ось гэтому барату у крухмалі, який ми додали. Так, бачите, уже консистенция іншая зусім. Уже консистенция таких соплей. Соплей. Тягучка такая у нас отрымливается. Фу! Так, а зараз мы сюды дадамо бурбалки. Две. Так, две шкляночки. Добре, я две зараз. Мам, я две. Ду-дун-ду-дун-ду-дун. Я думаю, уже прийшов час зробить это нашими руками. Калі мы дадалі барат і зліпліся наші малекулярныя ланцужкі, мы ўже ніяк не можам дастаць адтуда гэты барат. Слайм. Так, гэта такая цягучка. Ён уцякае, мама. Ён уцякае, ён нешта паміж цвёрдым і вадкім станам. Глядзі, ён робіцца цвёрдым па меры таго, як я рухаюся. Несмешна. Глядзіце, цячэ як звычайная вада. Але калі я пачынаю так рухаць у руках, яна зусім не выцякае. Вада бы ў мяне ўжо засталася на падлозе, на стале, а гэта трымаецца ў руках, як быццам бы гэта цвёрдае цела. Гэта завецца не ньютонаўская вадкасць. Верыце ці не, але навукоўцы ўсё яшчэ спрабуюць высветліць, што адбываецца на малекулярным узроўні з гэтай неньютонаўскай цягнучкай і што прымушае яе паводзіць такім чынам, як яна сябе паводзіць. Самае простае і зразумелае тлумачэнне
яку я знайшла, паходзіць з нумара Chem Materials за люты-сакавік 2017 года ад амерыканскага хімічнага таварыства. І гучыць яно наступным чынам. Калі да вадкасці павольна прыкладаецца ціск, палімерныя ланцугі паспяваюць рэарганізаваць свой шлях паралельна адно аднаму, так што вязкасць не змяняецца. Але пры хуткіх рухах і ціску на палімерныя ланцужкі яны не паспяваюць пераарганізавацца. Замест гэтага яны заблытваюцца. Праз гэта рух такой вадкасці запавольваецца. Вадкасць робіцца больш вязкай і матэрыял прымае больш цвёрдую кансістэнцыю. Уявіце сябе мноства машын, якія спрабуюць хутка з'ехаць праз адзін выезд. Калі ўсе будуць спяшацца, машыны трапяць у затор. Ніхто хутка не выйдзе. Але калі рух ідзе павольна, будзе час, каб кожная машына арганізавана выехала. Вось усё. Падпісвайцеся на канал, цісніце падабайку. До сустрэчы!